У Беларусі ў самой культурныя ініцыятывы працягваюць сутыкацца з адкрытым ціскам і перашкодамі з боку праўладных медыяў. У Менску, напрыклад, адмянілі літаратурны вечар, прысвечаны Ларысе Геніюш. Вечарына ў гонар выбітнай беларускай паэткі мелася адбыцца 8 ліпеня ў адной са сталічных галерэяў, аднак анонс падзеі прыцягнуў увагу дзяржаўных прапагандыстаў і прарасійскіх актывістаў. Сярод тых, хто распачаў хвалю атак, Азаронак, Гладкая, Гігін і Бондарава. Пад скаванне трапілі і літаратуразнавец Міхай Скобла, які мусіў выступіць на імпрэзе, і галерэя, што асмелілася арганізаваць вечар, і нават сама Ларыса Геніюш. Пасля ціску галерэя выдаліла абвестку пра падзею. На гэта звярнула ўвагу Еўрарадыё. Пісьменніца Ларыса Геніюш з 1937 года ўваходзіла ў раду БНР. Пасля заканчэння Другой сусветнай вайны яе прысудзілі да 25 гадоў зняволення ў лагерах, нібыта за ўдзел у антысавецкай арганізацыі. Памерла выбітная паэтка ў Беларусі. Пасля пачатку рэпрэсіяў у 2020 годзе праўладныя журналісты распачалі кампанію ачарнення Геніюш. Напярэдадні ў Ізэльве, дзе жыла дзяячка, дэмантавалі ейны помнік, які стаяў на тэрыторыі Свята-Троіцкай царквы. Цяпер ён захоўваецца ў сховішчы святыні. На сувязі паэт і перакладчык Андрэй Хаданович. Добрый вечар. Вітаем вас. Вітаю вас, сябры. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Спадар Андрэю, на ваш погляд, калі б не увага з боку прапаганды і прарасійскіх актывістаў, гэтая імпрэза, вечарына памяці Ларысы Геніюш, яна б магла б адбыцца ў Менску ў сённяшні час? Я думаю, што магла б, і шчыры дзякуй беларусам, якія застаюцца культурнымі, прытомнымі беларусамі ў любых умовах, самых неспрыяльных. Я думаю, мала таго, што гэта вечарына адбылася. Я думаю, што такія вечарыны адбываюцца толькі ў больш схаваным выглядзе, калі працуе выключна сарафаннае радыё і на якія запрашаюцца правераныя сябры і калегі. А вот тое, што сама асоба Ларысы Геніюш, спадарыні Ларысы Антонаўны, здольная натхняць, дадаваць сілаў, у цяжкай сітуацыі падтрымліваць, бо яна і сама, як яе шмат разоў называлі, няскораная, незломная, альбо нават глюкоза, бо у найгоршы лагерны час сваімі вершамі, сваёй пазіцыяй падтрымлівала вязняў, вязніц, калегаў па нешчасці беларусаў, беларусак, украінцаў, украінак і натхняла людзей навокал сябе. Гэта было ўзняволенне, гэта было ў Зэльве за савецкімі часамі пад калпаком КДБ, дзе яе дом зрабіўся цэнтрам прыцягнення сапраўднай свядомай беларускай інтэлігенцыі. І выправа да Ларысы Геніюш была як паломніцтва, як далучэнне да высокіх правільных беларускіх справаў. Канешне, такая постаць вораг для сённяшняй не беларускай, не дэмакратычнай, ну і, канешне, пра расійскай улады. Расійскі свет імкнецца знішчыць іншую культуру. Ён вядзе, як вядзе вайну з Украіною, так і іншымі больш падступнымі, больш гібрыднымі спосабамі з беларусамі і Беларусю праз знішчэнне беларускай культуры. Я думаю, што б спадарня Ларыса Геніюш, калі б дажыла да нашых часоў, не здзівілася б вось такой адменай гэтай імпрэзы. Я толькі так і дадам, вось спадар Андрэй кажа, што падтрымлівала, так, была такім светачам у тыя таталітарныя савецкія часы, так, але і сёння я ведаю, што многія трымаюцца, асабліва тых, хто застаецца ўнутры Беларусі, трымаюцца маральна вось менавіта дзякуючы яе паэзіі, дзякуючы яе кніг. Да, коли ласка, Віталій. Я думаю, что Лариса Геніюш сама отказала б филигранными, выбітнымі вершамі, як умела у максимально вострай афарыстычнай форме. Спадар Андрэй, чуеце, я на сувязі?
Так, Чуем, конечно. і мы нават уже пачалі чакаць, што вы нават прадэкламуеце нешта з яе. Что збіраўся рабіць, павісла пауза, я думаю, што я Калі ласка. выбачайце, калі ласка сумную. Колькі дум маіх не раскулачвалі, надсмяротна трывожны час не назвала я мамай мачыхі і душы не здала у калгас. Я думаю, што гэта сёння і пра сённяшніх сапраўдных беларусаў, якія робяць сваё у межах магчыма. Альбо сёння на пласе родная мова. Вырваць жывую належыць з агню. Слово «кахаю» – слабое слово. Мужное слово «обороню». Конечно, такие словы дзейнічаюць як зброя. А хочаце, калегі, я прачытаю верш, які для мяне ёсць вось проста чыстай псіхалагічнай тэрапіі. Ён фармальна не пра беларусаў, фармальна б сказалі настаўнікі ў школе, пра беларускую прыроду, пра зуброў, але кожны радочак працуе пераносным сэнсам, натхняе і дапамагае жыць, мне здаецца. В этом сэнсе Ларыса Геніуш, конечно, паэтка на любые часы і сітуацыі, але асабліва на чорныя часы і складаныя сітуацыі. Зубры непрыгожыя, барадатыя, з нетраў пушчы ідуць зубры. На плячох вехі грывы кудлатыя і цяжкія нясуць гарбы. То палягуць, то зноў падымуцца, растрывожыўшы трэскам глуш. Ногі моцныя аж пружыняцца пад цяжарам магутных туш. Сваёй пушчаю крочаць стройныя, цёмна-бурыя, як дымы, неабласканыя, неасвоеныя, першабытныя, так як мы, без хлусні, без лісінага нораву, у цеснай дружбе, свая сям'я, вытрывалыя, непакорныя. Да такіх належыць зямля. Усе прыходзілі, усе іх нішчылі, ад чужынца добра не пачуць, а яны іх грамадою нязлічанай страпянуцца і зноў жывуць. Адна пушча зямля ім маткаю, мора жытняе, без граніц. Мы адною жывём чаляткаю, з адных сілаў бярэм крыніц. Всё гляджу на сям'ю зубрыную, з вадапою ў гушчар брыдуць, і здаецца цяжкой хвіліною будзем жыць, бо яны жывуць. Калі пушча цвіце пралескамі, плешча сонца ясною з гары. Беларускія, белавескія, з новай сілай равуць зубры. Спадар Андрею, ось у сувязі з гэтым пытання шмат цяпер не толькі сучаснай беларускай літаратуры пад забаронай, але і літаратуры класічнай, Дунін Марцінкевіч, Васіль Быкаў, Янка Купала, хто ты гэткі. Ці ад гэтых забаронаў беларуская літаратура нешта губляе, ці наадварот, на ваш погляд, набывае нейкі іншы сэнс, іншае значэнне? І ўплыў. І так і не. І так і не. Часам здаецца, што такое месца ў экстрэмісцкім спісе Лідія Арабей, Наталья Арсеньева, Ларыса Геніуш, вайна з мёртвымі, з даўно як бы адышоўшымі класікамі. Можа, некаторыя тэксты забыліся б, але такім вось нееглым змаганням наноў актуальнымі гэтыя тэксты і гэтыя постаці робяцца. Забаронены плод, не стамляюся паўтараць, ён салодкі. Але з іншага боку, канешне, у шараговаму чалавеку непадрыхтаванаму гэта сцірае, знішчае нейкія магчымасці далучэння да беларускай культуры. Таму, як учора, як пазаўчора, як паўстагоддзя таму, так сёння з падвойнай сілай беларуская літаратура патрабуе сталкераў, кантрабандыстаў, якія праз межы і кардоны праводзяць, далучаюць, зацікаўліваюць людзей, якія інакш бы не пачулі пра культуру.
нягледзячы ні на якія забароны, жыве беларуская літаратура. Андрэй Хаданович, паэт і перакладчык, быў нашым у мяне, гостем. калегі, якраз і з'явілася ў працэсе ідэя, што вось далей, пасля кожнай наступнай такой падобнай забароны культурных важных імпрэзаў унутры Беларусі мы можам вось рабіць такія сустрэчы і альтэрнатыўныя, так, каб все-таки эта справа працягвала жыць. У тым ліку на Белсаце. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. І вам дзякую, жыве вечна.